Наступ украінскай арміі ў Курскай вобласці Рассіі паставіў ступар Лукашэнку і ягоных прапагандыстаў. Бо мелася быць вось так. Нападение на любое союзное нам государство будет считаться нападением на Республику Беларусь. Гэта Артём Буторын, кіраўнік інфармацыйна-аналітычнага ўправлення Генштаба Беларусі. Так ён у студзені цытаваў ваенную дактрыну Беларусі, якую з помпай сёлета зацвярджалі. Зрэшты, Буторын быў адным з яе аўтараў. Адказ Беларусі і дапамога Рассіі насамрэч выглядалі ось так. На улицу пойдем? Ну, мне надо это. Я дома сижу, лежу, сижу, лежу. А яшчэ ў траўні Лукашенко пагражаў і палохаў. Што ж у такім разе адбудзецца? Никаких линий, никаких. Любая агрессия и ответ будет мгновенный. Пасля пачатку украінскага наступу ў Курскай вобласці пра гэта ізноў нагадвалі. Вось што сказаў намеснік начальніка факультэта Генштаба военной академии Беларуси полковник Андрей Багадзель. Это в том числе и проверка нашей республики на союзнические обязательства. Концепция, наша доктрина военная, которая принята, где четко все прописано, наши союзнические обязательства, наша союзная военная доктрина, наше, в конце концов, соглашение о договоре о коллективной безопасности, они гласят о том, что мы обязаны выполнять союзнический долг в случае нападения на одну из сторон наших союзов. Но, як звычайна, пасля але заўсёды самае цікавае. Мы гэта пакінем на пазней, ужо праз пару хвілін. Найперш пару дэталяў. Украінская армія ўвайшла на тэрыторыю Курскай вобласці Рассіі 6 жніўня. З таго дня ў рэгіёне доўжацца баі. Узброеныя сілы Украіны заяўляюць, што кантралююць больш за 90 населеных пунктаў, сярод іх райцэнтр Суджа. На правладным АНТ про гэта рассказывали вот так. Фактически это самые масштабные бои на территории России с начала СВО. Але ўспрымаць гэтыя самыя баі як свае і кідацца на дапамогу Пуціну Лукашенко не спяшаецца. Замест гэтага ён спрабуе усяляк апраўдаць правал Рассіі у Курской области. Что такое граница? Я же служил, знаю, что такое граница. Это ребят несколько там, у вас усиленные, допустим. Они не могли сдержать такие силы. Або приписывая Украине фантастычныя мэты гэтага наступа. Нібыта украінцы таким чынам наўмысна правакуюць ядерный удар по сваёй тэрыторыі. Это было бы счастье. У Курской области абвясцілі рэжым надзвычайнай сітуацыі федэральнага маштабу. З рэгіёну эвакуявалі больш за 130 000 людзей. Але расійскія ўлады падзеі там або запярэчваюць, або не каментуюць. Падобнае можна сказаць і пра прапаганду ў Беларусі. Куда они едут? Они едут убивать индейцев. Не, вядома ж, едуць не ўкраінцы. У галоўнай аналітычнай праграме БТ абмяркоўвалі злачынствы амерыканцаў супраць індзейцаў сотні гадоў таму. Тэме падзей у Курскай вобласці там месца не знайшлося. Пра гэтыя падзеі прапагандысты расказваюць вельмі неахвотна, але традыцыйна не падвёў Олег Гайдукевіч. Ён параіў і расейцам, і беларусам рабіць тое, што улады гэтых краін просяць ужо дзесяцігоддзі пацярпець. Ничего за день-два не бывает, что это только... Не, 10-тысячная группировка вошла. Да, сейчас надо собирать 30-40. Да. Это война, это террористы. Они рассредоточились, их надо ловить, вылавливать. Огромные деньги на это ушли. Сколько сил на это бросило. На самым пачатку прапагандыстам даводзілася адбівацца на двух фронтах. Унутранай аўдыторыі тлумачылі, што ўсё пад кантролем, але не тлумачылі, што ўкраінскім. А таксама прапагандысты мусілі супакойваць зэт-патрыётаў у Рассіі, бо многія з іх абвінавацілі ў наступе украінскай арміі Лукашенко. Отличный союзник у России Лукашенко дал Зеленскому гарантии ненападения. ВСУ сняли части с белорусской границы и сейчас атакуют ими Курскую область, написал российский телеграм-канал «Бриф». Маецца на ўвазе зняццё з беларуска-украінскай мяжы дадатковых вайскоўцаў, што нібыта развязала руки украинской армии. Мирные инициативы Лукашенко, видимо, спровоцировали украинцев на курское направление, писали российские зэт-каналы. Прапагандысты некалькі дзён пераконвалі, што Лукашенко не здрадзіў, і тлумачылі, што вораг не такі просты, як можа здавацца. Не надо думать, что это какая-то разовая, вдруг появившаяся акция. Нет, конечно. Все это глобальный план. Цель этого плана, в принципе, всем понятны. Алені Ігору Туру за НТ. Вярнуўшыся на працу пасля двухтыднёвага адпачынку з сям'ёй, ён мусіў у экспрэс-тэмпе даганяць рэшту прапагандыстаў па неверагодных тэорыях змовы. Как по мне, режим Зеленского сливают. Паводле Тура, Украіну прымусілі перайсці мяжу з Расіяй, каб пасля заявіць Кіеву, што ён агрэсар
І менавіта таму не атрымае ад захаду ані цэнта дапамогі. И с этого момента, если Путин агрессор, то ровно по той же методичке агрессор уже и Зеленский, что меняет ситуацию в корне. Лукашенко ў інтэрв'ю расійскаму каналу «Россия» заявіў, што украінцы адразу зайшлі ў глыбіню Курскай вобласці на 35 кіламетраў, але на БТ ёсць тыя, хто ўвогуле сумняецца, што украінцы там нешта кантралююць. Відэаdoказы адтуль называюць фейкамі і абвінавачваюць украінскую армію ў стварэнні піяр-падраздзяленняў, ключавая задача якіх – вытворчасць відэаролікаў у нібыта захопленых населенных пунктах. На деле эти села ВСУ просто проезжали, но не брали под контроль, а вот победу себе громко записывали и нагнетали панические настроения. Благо мы подобную фейк-тактику изучили еще в 2020-м и выработали алгоритмы нейтрализации. Гэты алгарытм нейтралізацыі просты. Абвясціць экстрэмістамі СМІ, якія рабілі з акцыі пратэсту стрымы, на якіх кожны сам мог пабачыць, колькі там людзей і што там адбываецца. І саджаць у турму людзей, якія былі на гэтых акцыях. Але ж гэта не значыць, што масавых акцый не было. Тое самае ў Курскай вобласці. Многія жыхары гэтага рэгіёну ўжо нават узгадалі украінскую мову. Добрый ранок. Гэта эпізод з відэарэпартажу з прадмесця суджы ад выдання «Украінская праўда». У МЗС Украіны 13 жніўня заявілі, што Кіеў не зацікаўлены ў тым, каб забіраць тэрыторыю Курскай вобласці Расіі, а хоча засцерагчыся ад расійскіх удараў. Яна ўспрымае Курскую вобласць як буфер. Там знаходзяцца украінскія салдаты са зброяй, яны кантралююць частку вобласці. Саюзнік мусіў бы дапамагчы. Но І вось тут вяртаемся да палкоўніка Багадзеля. Ён перакананы, што дапамога ад Лукашэнкі Пуціну не патрэбная, і апрача таго, пакуль расійскія войскі дазваляюць украінцам наступаць у Курскай вобласці, Беларусь эфектыўна не дае НАТО напасці на саюзную дзяржаву. нашим вооруженным силам и нашему государству определена основополагающая задача – защита западных рубежей. Посмотрите, что находится на Западе. Калі вы не зразумелі, то сітуацыю вам растлумачыць і праладны палітолог Пётр Пятроўскі. Республика Беларусь играет геостратегическую роль в рамках союзного государства по обеспечению безопасности столичного московского направления. Тем самым она в любом случае задерживает противника. Но Акурат тут пасля але няма нічога цікавага. Але ёсць трошкі далей. Мало таго, што беларусы бароняць Маскву, пакуль расійскія войскі здаюць Курскую вобласць, у Беларусі ёсць яшчэ одна задача. Беларусь же является также тылом обеспечения и сдерживания НАТО для Калининградской области. Пасля пачатку украінскага наступу ў Курскай вобласці Лукашенко заявіў, што ізноў перакідвае вайскоўцаў на украінскую мяжу. Праўда, памежная служба Украіны паведаміла на наступны дзень, што не бачыць зменаў на мяжы. Яшчэ пазней украінцы адказалі, што гаворка ідзе пра менш як 1000 беларускіх вайскоўцаў, якія знаходзяцца цяпер паблізу мяжы з Украінай. Не створана нават ударная групоўка. Таму паўнацэнны наступ з тэрыторыі Беларусі ў цяперашні час немагчымы. Увесь гэты інфармацыйны шум накіраваны таксама і на Расію, бо Лукашенко вымушаны паказваць Пуціну, што ён нешта робіць. Ніколі гэтага не было, і вось ізноў.